наведаць сумных, цяжка хворых, гасцінцы шчодрыя раздаць. Усіх з Вялікаднем Христовым ад сэрца шчыра павітаць. Вось для чаго, святы і светлы, мы маем час, аж 40 дзён, і ходзіць сам Христос па свеце, і сустракаецца нам ён у кожным доме, што адкрыты для міласэрных добрых спраў. Як птушкі, хуткія малітвы лятуць на неба, каб паслаў нам суцяшэнне, бессмяротны, святы і моцны наш Гасподзь, каб ніхто не быў самотны, прыняўшы кроў яго і плоть. Дай, Божа, мудрасці, любові, натхнення чыстага душы. У час любы, каб быць гатовай табе і бліжнім паслужыць, адкласці немач, на якую сама пакутаю, пазнаць тваю руку, што ахвяруе праменьчык ласкі, благадаць, сябрам з Вялікаднем, са святам, аддаць часціначку сябе і быць за смутак і за радасць, за ўсё удзячнаю табе. Па Вялікадні светлай сядміцай Маці Божай узносім хвалу, і з яе жываноснай крыніцы п'ём удзячна святую ваду. Хрэсным ходам вялікая радасць пажадала наноў кіраваць, і салодкім дымком ецца ладан, і здалёк добравесці чуваць, як хрыстосуецца, як святкуе Пасху красную Божы народ. І няхай нас усіх уратуе Багародзіца ад нягод.